Напярэдадні ў вечаровай студыі Белсат пабываў кіраўнік стачкаму прадпрыемства горадня Азот Юры Рававы, які паабяцаў сёння падрабязней распавесці пра новую ініцыятыву рабочых. Уласна, сваё слова Юры стрымаў і ўжо з'явіўся ў нас у студыі. У гасцях вітаю. Прывітанне. Спачатку давайте высветлім, навошта спатрэбілася гэтая платформа і якія мэты яна перадусім ставіць перад рабочымі, перад намі ўсімі. Платформа з'явілася як ініцыятыва ад саміх працоўных, ад працоўных з Нафтана, з БМЗ і з Азота, якіх аб'ядноўвае стачка, тое, што яны вырашылі сысці ў стачку ў свой час і якія шукалі выйсце і рабілі нейкую пэўную працу над памылкамі, што было не так у жніўні, што было не так, калі абвесцілі народны ультыматум. І зрабілі гэтую працу над памылкамі. Не было добрай каардынацыі паміж людзьмі, не было таго пачуцця, што ці атрымаецца ў іншых заводаў. Можа, мы тут адні такія, што хацім гэтага. І мы вырашылі, што Telegram для гэтага падыходзіць як мага лепшы. Але не толькі Telegram, ёсць вялізная пляцоўка, ёсць цэлы сайт, праўда? І праз гэты сайт можна далучыцца да платформы. Распавядзіце. Так, гэты сайт, гэта такая інфармацыйная частка, дзе можна пабачыць мэты, якіх мы хацім дабіцца. І не бачым іншага шляху, як страйк. Таму што, ўжо спрабавалі ўсё. І кветкі былі, і шарыкі былі. Канешне, беларусы мірныя людзі, ніхто не хоча... Спроба страйку, уласна, была. Так, была і спроба страйку, але трэба прызнаць, што няўдалага. Нам патрэбна сапраўды агульнанацыянальны страйк, і мы не можам збіраць толькі нейкія там сотні рэпрэсаваных рабочых, якія знайшлі ў сябе сілы далучыцца і сказаць «не». Нам патрэбна воля ўсіх. І што мы заўважылі, што людзі маюць такі страх, што яны згубяць работу. І гэта самае малое, што можа з імі адбыцца. Сапраўды. Заводзяць нават крымінальныя справы за спробу страйкаў. Мы ведаем прыклад на беларускам металургічным заводзе, праўда? І гэта вельмі непакоіць. Ці можа такім выпадку рабочы рух забяспечыць нейкую праграму бяспекі, альбо, можа быць, зашыфраванасці нейкіх дадзенаў, каб наўпрост не трапіць у лапы сілавікам? Канешне, бяспецы было прысвечана шмат працы. І дадзеныя, якія трапляюць у чат-бот, калі вы далучаецеся, яны адразу шыфруюцца. Гэта датычыцца і нумара тэлефону. Ніхто не дабярэцца да гэтых дадзеных ані ніколі, таму што і мадэрацыя будзе ажыццяўляцца толькі працоўнымі. Гэта па-першае, каб не было ніякіх іншых асоб з другімі мэтамі, якія не падтрымліваюць тое, што напісана на інфармацыйнай часткі на сайце. І гэтыя працоўныя знаходзяцца за мяжой. Так здарылася, што гэтых людзей немала. Таму што крымінальныя справы, аб якіх вы казалі, былі не толькі на БМЗ, вось і на горадня Азот, калі... Завялі крымінальную справу, так. Сапраўды. Тут яшчэ пытанне палягае ў тым, як вы бачыце мэты дасягнення эфектыўнасці гэтага страйку. Бо калі зрабілі працу над памылкамі, то, значыцца, зараз вы ўпэўненыя, што гэта спрацуе? Так, мы ўпэўненыя, але ёсць нейкія акалічнасці, якія павінны быць, каб ўсё гэта адбылося. І гэта, па-першае, маса людзей. І каб яе набраць, і каб гэта было не проста нейкае там, згодзін. Бо мы ведаем, што здараецца, калі згодзін. У нейкі пэўны момант, калі трэба рабіць, людзі крочуць назад. І гэты страх зноў іх абуджаецца. Але зараз мы будзем мець пэўныя лічбы па людзях, якія далі згоду на тое, што так, яны будуць страйкаваць. І мы прапануем план, што можна зрабіць і калі можна зрабіць. А ніякіх пэўных дат, як я ўжо і казаў, мы называць не плануем. І не ставіце перад сабой мэты? І нават і няма зараз. Таму што
Ну, гэта можа адбыцца і 1 траўня. Ну, але падобна на тое, што пакуль не. Будзе нам патрэбна троху больш часу, каб людзі даведаліся, каб людзі аб тым, як працуе ўсё, у чым суть гэтай платформы, і каб далучаліся. Ну, вось за 2,5 гадзіны мы ўжо маем 2000 карыстальнікаў ад таго моманту, калі быў адкрыты доступ на шырокую аўдыторыю. Ну, і выдатна, што людзі цікавяцца тым, што зрабіў аб'яднаны стачкам. Ну вось сёння мы на пачатку нашага выдання размаўлялі з эканамістам Ярославам Романчуком пра пагаршэнне эканамічнай сітуацыі ў краіне і, канешне, пра апошнюю пастанову Саўміна аб забароне вывазу некаторых злакаў з краіны на 3 месяцы. Відавочна, што сцэнары развіцця эканамічнай сітуацыі, палітычнай у тым ліку, не можаце прадказаць ні вы, ні я. Аднак гэта якім чынам можа паўплываць на больш рашучае як бы папаўненне ліку страйкоўцаў, як вы лічыце? Ну, канешне, гісторыя паказвае, што калі эканамічныя патрабаванні ў людзей з'яўляюцца іх больш, чым было раней, калі людзі адчуваюць, што ўзровень жыцця горшыцца, ну, тады да, тады масы больш гатовыя да таго, каб сказаць сваё фе адміністрацыям гэтых дзяржпрадпрыемстваў і ўладам увогуле. Ну і ўсе памятаюць, канешне, што было, як нас падманулі і што адбываецца зараз, гэта рэпрэсіі, якія чыніць рэжым Лукашэнка. Асноўнае патрабаванне гэта адстаўка Александра Лукашэнкі, гэта спыненне гвалту, наколькі я разумею, канешне, правядзенне новых справядлівых выбараў. Аднак у праграме руху, рабочага руху, я прачытаў, што рабочы рух, эта платформа плануе працаваць і надалей ужо ў будучай Беларусі. Як гэта вы бачыце, чым будуць займацца людзі, якія будуць уваходзіць у гэтую платформу? Аб тым, як будзе працаваць платформа ў будучыні, мы абмяркоўвалі шмат, і што будзе для гэтага патрэбна. Ну, конечно, людзі, якія аб'яднаюцца пад гэтымі мэтамі, яны могуць мець ужо іншыя інструменты пасля дасягнення гэтых 3 асноўных мэтаў. Таму што калі не будуць ціснуць на незалежныя прафсаюзы, калі людзі будуць мець магчымасць выказваць і абмяркоўваць тое, што ў іх галовах, а не тое, што яны толькі могуць сказаць перад ідэолагамі і адміністрацыямі, мы разумеем, што будуць развівацца і гэтыя інстытуты. Ну, паглядзім, але мы ад сваіх гэта мэтаў, ўсё справа будучыні, канешне. Так. Зараз што кожны можа зрабіць? Таму што я ведаю, вы заклікалі далучыцца да гэтай платформы не толькі рабочых, аднак і служачых, і прадпрымальнікаў, самых розных актывістаў з дыаспары. Што гэтыя людзі могуць зрабіць? І што яны могуць ужо зараз рабіць, калі далучацца да гэтай платформы? Па-першае, азнаёміцца з інфармацыяй на сайце stachka.org, далучыцца да бота і взяць удзел. Гэта першае, што можна зрабіць. І мы будзем дасылаць не часта, будзем даваць інфармацыю з пуш-паведамленнямі аб тым, што, чаго мы дасягнулі, у якой мы зараз кропкі, і як вы лічыце, ці патрэбна ўжо зараз у гэтых абставінах нам планаваць страйк. І зрабіць вось гэты просты крок, далучыцца, таму што калі нас шмат, то мы мацней. І варта, канешне, сказаць, што стачка – гэта права гарантаванае Канстытуцыяй Рэспублікі Беларусь. Так, але, як мы бачым, на Канстытуцыю ўжо ніхто нават і не звяртае ўвагі, пішуць заканадаўства з галоў. Па суці, толькі легітымізуюць тое, што яны рабілі і так усе гэтыя месяцы. Але як можна матываваць людзей тады? Ну, людзі матывуюцца самі, потому што многа людзей не хочуць з'язджаць, іх трымае хата, дом, маёмасць, а змяняць штосьці трэба. І гэта толькі справа часу, пакуль мы дойдзем да гэтай кропкі эмацыйнага такого выбуху людзей. А гэты інструмент, рабочы рух, ён будзе толькі людзям проста дапамагаць.
Ну, ніякая платформа, ніякі тэлеграм нічога не зробіць для людзей. Людзі могуць толькі скарыстацца гэтым, каб забраць волю ў кулак. Ну, І карыстацца сваімі правамі і самім рабіць сваю будучыню і будучыню конечно. сваёй І краіне. толькі так можна звальніць з акупацыі краіну. Дзякуй вялікі, Юры Рававы.